Евангелле паводле Мацвея. Калі Езус гаварыў з вучнямі, падышоў да яго адзін кіраўнік і, пакланіўшыся яму, сказаў: «Дачка мая толькі што памерла, але прыйдзі, ускладзі на яе руку сваю, і яна будзе жыць». Тады Езус падняўся і разам са сваімі вучнямі пайшоў за ім. І вось жанчына, якая 12 гадоў цярпела на крывацёк, падышла ззаду і дакранулася да краю ягонага плашча, бо казала сабе: «Калі толькі дакрануся да ягонага плашча, выздаравею». А Езус павярнуўся і, убачыўшы яе, сказаў: «Будзь адважнай, дачка, вера твая ўратавала цябе». З таго часу жанчына выздаравела. Калі Езус увайшоў у дом кіраўніка, ён убачыў жалейнікаў і ўзрушаны натоўп і сказаў: «Выйдзіце, бо дзяўчынка не памерла, а спіць», і насміхаліся з яго. А калі натоўп вывелі, ён увайшоў, узяў дзяўчынку за руку, і яна устала. Тады разышлася пра гэта пагалоска па ўсёй гэтай зямлі.